Вітаю, шановне спадарства! Вы на канале Астрологія, гісторыя, рок-н-рол. З вами Наталья Сліж. А таксама мяне можна яшчэ паслухаць у тиктоку на канале Астрамах. І так, сёння мы размаўляем пра Джэй Ді Вэнса. Пра яго, канешне, апошні тыдзень што толькі не напісалі. Інфармацыі было шмат. І я вырашыла паглядзець яго гараскоп. Настолькі ли так усё, як пра яго гаворыць, і пра ўсе наступствы, якія прывядзе мюнхенская прамова і гэтак далей, настолькі это так важна і будзе мець значэнне. І так, па самой характарыстыкі, што сабой выяўляе гэты чалавек. Для мяне, калі я стала глядзець яго гараскоп, выклікала здзіўленне, што ён пайшоў у палітыку. Таму што чалавек не асоба і створаны для палітыкі, ён інтраверт. Мало таго, што інтраверт, яму вельмі цяжка праяўляць сябе. Яму прасцей весці закулісныя гульні і быць на другасных ралях, чым на першых. Акрамя таго, на гэта паўплывала яго дзяцінства і то, што ён не бачыў свайго бацьку, і яны развіліся, і прычым гэта ў яго прапісана у гараскопу. І таксама ў яго ёсць праблемы з успрыяццем бацькі і канфлікт з ім. Усё гэта ў яго існуе. Яшчэ адна такая рэч, ён любіць прамаўляць, пры гэтым ён дастаткова добры камунікатар, але размовы ён будзе весці у вельмі жорсткай форме. Ён цудоўна разумее, што ён гаворыць, як ён гаворыць і навошта ён гаворыць. Таму, калі мы вяртаемся да мюнхенскай прамовы, нічога там выпадковага не было. У сваіх мовах ён вельмі кансерватыўны, з кансерватыўнымі падыходамі, але пры гэтым ён цудоўна ведае, што ён гаворыць і для чаго, і на што гэта мае разлік. Ён умее казаць маштабна, думаць маштабна, але пры гэтым ён таксама здольны на розныя нестандартныя рэчы ў прамовах. Яшчэ адзін важны момант з яго біяграфіяй таксама звязаны. Чалавек меў дачыненне да войска, і, в прынцыпе, вайсковая кар'ера да яго бы пайшла значна больш. Ён вельмі злапамятны, безлітасцевы, жорсткі, і калі ён вырашае штосьці зрабіць, ён ужо будзе ісці да канца, да знішчэння сваіх ворагаў. У гэтым праяўляецца яго асаблівасць. У плане пэўных камунікацый ён будзе выкарыстоўваць розныя сродкі для дасягненняў, розныя сродкі, абы дасягнуць мэту. Ён не эмацыйны, ён умее дыпламатычна, калі патрэбна сябе паводзіць, і эмоцыі ён свае паказвае якраз мэтанакіравана. Патрэбна агрэсія, пакажа агрэсію. Патрэбна спакойную эмоцыю, ён пакажа эмоцыю. У плане эмоцый ён ведае, што ён робіць. Яшчэ адзін такой момант у кар'еры і ў палітыцы. У яго зараз ідзе адносна паспяховы перыяд. Да, віцэ-прэзідэнт высокая пасада. Аднак сказаць, што гэты чалавек мае перспектывы стаць прэзідэнтам, нет, ён не стане. Мала таго, у бліжэйшыя гады яго чакаецца развод, крах па кар'еры, і менавіта крах па кар'еры з-за яго прамоў. Ён нагаварыць сябе да таго, што ён зруйнуе сваю кар'еру. Дакладныя даты я вам не магу прывесці, але ў бліжэйшыя гады, 26-27 будуць не лепшыя гады у яго жыцці. І ён да гэтага імкліва падыходзіць. Дзякую за ўвагу. Это была такая
кароткая інфармацыя пра яго гараскоп.